Режим Лукашэнкі не пакідае спробаў разабрацца з непадкантрольнай яму медыцынай. Пасля татальных праверак прыватных цэнтраў цяпер прыглядаюцца да кадравага складу. Хочаш працаваць не на дзяржаву, мусіш мець пэўны прафесійны досвед. Лукашэнкаўскія функцыянеры прыкрываюцца пры гэтым адказнасцю перад пацыентамі, але якую мэту пераследуюць насамрэч, Ірына Юр'ева. Прыватныя медычныя цэнтры ў Беларусі ў чаканні кадравых зменаў. Чыноўнікі ад аховы здароўя збіраюцца ўзмацніць патрабаванні да дактароў недзяржаўных установаў. На сегодняшний день может работать врач со второй категории. То есть он только 3 года отработал после института и выполняет зачастую вмешательства, которые, наверное, минимум 5-7 лет нужно стажа, чтобы он осуществлял их на высоком уровне. Дактары, пра якіх кажа Юркевіч, адносяцца да другой кваліфікацыйнай катэгорыі, ды пасля прыняцця анансаваных зменаў не здолеюць працаваць у прыватных медычных цэнтрах. Гэтае права застанецца толькі ў спецыялістаў першай і найвышэйшай катэгорыяў, то бок з працоўным стажам ад 5 гадоў і больш. І гэта пасля таго, як рэжым ужо амаль 2 гады трымае прыватныя цэнтры пад жорсткім кантролем. Очень жестко контролируем. Не потому, что мне не нравятся частные предприятия, в том числе здравоохранение. Нет. А потому, что надо работать честно. Некаторыя з недзяржаўных установаў у выніку вымушана спынілі працу. Это не столько способ надавить на частников, сколько истерика по поводу того, что творится в стране. То есть, грубо говоря, он хочет сбросить конкуренцию, чтобы врачи не уходили в частную медицину, где ему кажется, платят баснословные деньжища, люди там в икре купаются и в золоте, а социальная медицина испытывает огромный дефицит медработников. У сталічным камітэце аховы здароўя прызнаюць, канкурэнцыя з прыватным сектарам існуе, але Она в меньшей степени вызвано желанием госсектора изжить конкурентов. То есть, в принципе, поверьте, мы без работы не останемся. рэгуляваць патрабаванні да медыкаў прыватных цэнтраў рэжым спрабаваў і раней. У 2015 годзе Лукашенко сваім указам ужо забараняў спецыялістам, якія не маюць першай або найвышэйшай катэгорыі, працаваць у такіх установах. Такая захада выклікала хвалю звальненняў у недзяржаўных структурах. Абмежаванне Лукашенко адмяніў толькі ў 2019. На думку Алексея Носова, калі гэтую захаду зноў увядуць, некаторыя медыкі безумоўна з'едуць за мяжу. Аднак паскарэння дзейнага адтоку кадраў чакаць не варта. Я знаю множество людей, которые совмещают работу в частных медицинских центрах. То есть, соответственно, они работают на основной это работе в социальной медицине, уйти на больше. То есть, соответственно, больше дежурств они не будут брать, потому что платят копейки, вообще не имеет смысла. То есть будут искать какую-то другую подработку, другой способ, там, стать медицинским представителем или, опять же, потому что людям надо кушать. Што да праблемы кадравага дэфіцыту ў дзяржаўных медычных установах, то рэжым, імаверна, знайшоў яшчэ адзін спосаб, як яе развязаць. Чытачы Белсату заўважылі, што прынамсі ў паліклініках Менску працуе нямала дактароў, выхадцаў з краінаў Азіі і Афрыкі. А нашыя калегі з Белсат.eu прааналізавалі. У асобных медычных установах колькасць замежных адмыслоўцаў пачала актыўна расці пасля 2020 года. Беларусі навучаюцца іншаземцы, так яны могуць, в прынцыпе, потым у беларускай медыцыне і працаваць. Само па сабе это лагічна. Іншае пытанне, ці адпавядаюць яны іхнай кваліфікацыі заяўленыя, ці ёсць у гэтых людзей досвед, альбо гэта проста учорашнія недавучыўшыеся студэнты, якімі зацікаюць дзіркі ў сістэме. І таму, мне здаецца, важна рабіць акцэнт менавіта не на этнічнасці, а на кваліфікацыі. Аднак нават для кваліфікаваных замежнікаў варта ствараць адпаведныя ўмовы, бо, зазначаюць эксперты, калі чалавек пераехаў аднойчы, яму не будзе складана зрабіць гэта яшчэ раз. Ірына Юр'ева, Белсат.